Прэм'ера на коласаўскай сцэне. Да 80-годдзя вызвалення Беларусі ад нямецка-фашысцкіх захопнікаў і 100-годдзя з дня нараджэння Васіля Быкова. Ваенная драма на дзве дзеі, спектакль паводле аповесці сотнікаў. Пастаноўку і музычнае афармленне ажыццяўляе малады рэжысёр Канстантин Гончароў. Перад героямі ў складанай жыццёвай сітуацыі ўзнікае маральны выбар. Яны павінны скарыцца перад гітлераўскай машынай або годна змірыцца са смерцю і такім чынам атрымаць незалежнасць ад ворагаў. Вырашыць жыццё каштоўнае само па сабе ці ўчынкі і прынятыя рашэнні вызначаюць яго каштоўнасць для сябе і для людзей. Роль очень интересная, роль рыбака. Мне больше всего здесь, знаете, что было интересно? То, что обстоятельства войны ставят людей в такие обстоятельства, что им приходится совершать трудный выбор, который бы они никогда не совершали, если бы не было войны. Я к этой теме, к теме Великой Отечественной войны всегда отношусь с особым трепетом, потому как в моей семье отец моего папы воевал. Доносить эту тему войны нужно до нашей теперешней молодежи, потому как им, конечно же, уже неизвестно про ту боль. Спектакль «Сотников» прежде всего это о нас, о людях, о простых людях, которые оказались вот в такой сумасшедшей ситуации, в такой трагичной ситуации. И война, она вскрывает все, что у нас здесь внутри находится. Она увеличивает, делает это объемнее, шире. Все, что в нас скрыто, выходит наружу. Дарэчы, дагэтуль коласаўцы ўжо тройчы звярталіся да творчасці Васіля Быкова. Ён адзін з тых беларускіх пісьменнікаў, хто адкрыў чытачам горкую праўду вайны. Глыбока паказаў пакуты чалавека і антыгуманную сутнасць вайны. Прэм'ера ваеннай драмы адбылася 10 мая і была прысвечана дню перамогі савецкага народа ў Вялікай Айчыннай вайне.